Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сябри, откажите, як я сьогодні виглядаю? Чому ти питаєшся? Як завсёды цудоўна. Гэта неправильный отказ. Кася, а что бы ты хотела почуть? А вы поспробуйте здогадаться. Ти знов нешта придумала? Вирішила саме раніше вчити нас правилам етикету? А, ми на початку програми обов'язково повинні говорити тобі компліменти. О, гэта, між іншим, добрая прапанова. Сапраўды, пачынаць раніцу светлівых слоў – гэта цудоўная магчымасць палепшыць настрой сабе і тым, хто побач. Не забывайтеся кожную раніцу жадаць бацькам, братикам і сястрычкам добрага ранку. А калі адпраўляецеся па справах, можете пажадаць усім паспяховага дня. А зараз хвилинка этикету скончилася. Вернемся до моего знешнего выгляду. Даю подсказку. Уся справа у колерах. А, я здагадалася. Касечка, ты сёння апранулася цалкам у ружовы. Гэта відавочна. А чаму? Таму што сёння дзень дзяўчынак-зайчанятак у ружовым? А што? Гэта ідэя, Лесік, я падумаю. Можа, у недалёкай будучыні у каляндар святаў, дзякуючы мне, упішыце такое. Але пакуль мы з Лесікам яшчэ не здагадаліся, Пакуль не. А ўсё так проста. Гучанне слова «ружовы» падобна на назву якіх кветак? ружовы на ружы. Гениально. Я апранулася так, таму... Што любіш ружы? І хочаш атрымаць сёння букет у падарунак? А мне таксама падабаюцца гэтыя прыгожыя і разнастайныя кветкі. Цяплей. Я, вядома, люблю ружы, але справа не толькі ў гэтым. Думаю, хопіць вас ужо трымаць у няведанні. Сёння адзначаецца Дзень мар пра ружы. Якое прыгожае свята і духмянае. Нібыта ў пакоі раптам выраслі вялікія ружовыя клумбы. Я думаю, гэтае свята так і трэба адзначаць. Уяўляць, што апынуўся у чароўным садзе, дзе квітнеюць прыгожыя ружы самых розных памераў і колераў. І водар, паўсюль ружовы водар. Я пра такое свята ніколі не чуў. Цікава, хто яго прыдумаў? Дакладна невядома. Магчыма, гэтае свята прысвячаецца тым самым ружовым кустам, якія раслі дома у дзяўчынкі Герды і хлопчыка Кая з казкі «Снежная каралева». Сябры, вы ж чыталі гэтую знакамітую казку Ганса Хрысціяна Андерсена і памятайце, што Герда выратавала Кая. Дзяўчынка растапіла сэрца хлопчыка, якое снежная каралева ператварыла ў лёд. І ружы, пра якія нагадала хлопчыку Герда, таксама дапамаглі Каю ўспомніць родны дом, а яго сэрцу адтаяць. Атрымліваецца, што ружы не толькі прыгожыя, а яшчэ і гераічныя кветкі. А яшчэ романтычныя. Згадзіцеся, пра іх вельмі прыемна марыць. А яшчэ больш прыемна будзе адшукаць цікавую інфармацыю пра ружы. Сябры, а вам падабаюцца ружы? Сапраўды, гэта такія прыгожыя кветкі, што ім можна прысвяціць цэлы добраранак. А пакуль мы рыхтуемся да падарожжа ў ружовую краіну, запрашаем вас паглядзець ранішні мультфільм. Пакуль вы, сябры, глядзелі мульцік, мы падрыхтаваліся працягваць наш ружовы добраранак. І букетик з руж Лесік недзе знайшоў. Малайчына. І нават камп'ютар мы выбралі ружовы, а ўсё таму, што сёння Дзень мар пра ружы. І цікавай інфармацыі пра гэтыя ўсім знаёмыя кветкі знайшлося шмат. Вось, напрыклад, вы можаце ўявіць, колькі гадоў самай старой ружы на зямлі? Калі вы думаеце, што не шмат, таму што гэта ўсяго толькі кветка, дык памыляйцеся. Самы старэйшы ружовы куст расце ў Германіі ўжо 1000 гадоў. А па вышыні, паглядзіце, ён дасягае даху сабора, з якім побач і расце. За час існавання гэты куст некалькі разоў знішчалі, але карані дазвалялі яму адрадзіцца зноў. Вось такі прыгожы, ружовы доўгажыхар. Я б хацела гэты куст на свае вочы ўбачыць. А хацела б паглядзець на ружы хамелеоны. А такія існуюць? Так, ёсць ружы, якія змяняюць колер у залежнасці ад тэмпературы і святла. Нічога сабе!
сапраўдныя чароўныя кветкі. Я і не думала, што такое бывае на самой справе, а не ў казках і мульціках. А яшчэ я вам раскажу, што ружовы водар дапамагае ствараць добры настрой і стрымліваць злосць. Гэта сур'ёзныя медыцынскія даследаванні даказалі. Ого! Значыць, ружа проста нейкая незвычайная кветка. Я і думаць не магла, што яна такая дзівосная. Сябры, сёння вы можаце падарыць вашым матулям прыгожыя ружовыя букеты ці нават вялікія клумбы з квітнеючымі ружамі. І для гэтага зусім не абавязкова бегчы ў кветкавую краму. Можна ўзяць алоўкі ці фарбы, каму што зручней, і намаляваць самыя прыгожыя ружы, якія вы толькі зможаце ўявіць. І гэтыя кветкі будуць самымі прыгожымі і арыгінальнымі, таму што іх прыдумалі менавіта вы і менавіта для вашай матулі. А яшчэ малюнкі вашых любімых кветак не абавязкова руж. Вы можаце даслаць нам у Добраранак. Ага. Мы іх пакажам у наступных выпусках праграмы. А вам у адказ дашлі мне вялікія прызы ад нас і часопіса ў Няша. Адрасы нашай памятаеце? 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам dobraranok@gmail.com. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Давайте! І зноў у эфіры ружовы добраранак. Для тых, хто толькі што далучыўся да нас, скажу, сёння дзень мар пра ружы. Яны такія дзівосныя, гэтыя кветкі. Лесік, што ты яшчэ знайшоў? Давай расказвай хутчэй. Вось, слухайце. Ага. Каб атрымаць усяго 1 кілаграм ружовага масла, спатрэбіцца ажно 3 тонны пялёсткаў. Гэта як вялізны грузавік поўны руж. Уяўляю, які над гэтымі ружамі будзе стаяць цудоўны водар. А што робяць з ружовага масла? Амаль у кожным флакончыку жаночай парфумы і ў палове мужчынскай ёсць у складзе ружовы экстракт. Значыць, парфумерам без руж не абысціся? Так, як нам, дзяўчынкам, не абысціся без прыгожых флакончыкаў з рознымі цудоўнымі водарамі. Зараз я буду ведаць, што ў кожным з іх ёсць і ружовы водар. Лесік, а што ты прачытаў пра колеры гэтых кветак? Мне здаецца, што ружы можна сустрэць самыя розныя, ад белых да чорных. Сапраўды, яны вельмі рознакаляровыя, але ў прыродзе не сустракаюцца чорныя ружы. А як гэта? Мне здаецца, я дакладна бачыла букеты з чорных руж. Ды вельмі проста. Чорнымі здаюцца кветкі цёмна-цёмна-чырвонага колеру. Цікава, а сінія ружы існуюць? Мне падабаюцца кветкі сіняга колеру. У прыродзе ружу з сінімі пялёсткамі не сустрэць. Толькі нядаўна вучоныя біёлагі змаглі з дапамогай навукі вывесці сорт гэтых кветак сіняга колеру. І спатрэбілася ім на гэта цэлых 14 гадоў. Ой, як прыемна. Гэта спецыяльна для мяне вучоныя працавалі. Дзякуй ім. З колерамі ўсё зразумела. А што ты нам раскажаш пра памеры? Дзе, напрыклад, расце самы вялікі ружовы куст? Сапраўды цікава, Лесік. Хуценька шукай адказ на гэтае пытанне. А тут і доўга шукаць не трэба. Самы вялікі ружовы куст расце ў Амерыцы. Гэтая ружа-гігант займае плошчу, на якой размясціўся б цэлы парк. Ёй больш за 130 гадоў, і яна занесена ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Ой, якая прыгажуня. А я і не ведала, што гэтыя кветкі такія дзівосныя. А здаецца, звычайныя знаёмыя ружы. Акрамя прыгажосці, скажу я вам, ружы яшчэ і смачныя кветкі. Як гэта? Каму ў галаву прыйдзе есці ружы? Проста ружы з куста, вядома, ніхто не есць, але з іх пялёсткаў гатуюць смачныя джэмы і мармелады, а яшчэ ружовы сіроп дадаюць у марожанае. Ой, Думаю, яно вельмі смачнае. Я б хацела яго пакаштаваць. Лесік, ты столькі цікавага пра ружы расказаў. Трэба цябе неяк аддзячыць. Хочаш, уключым мультфільм? Я мультик пагляджу з задавальненнем. І вы, сябры, сядайце зручна, будзем глядзець разам. На жаль, наш ружовы добраранак падышоў да завяршэння. Мы цэлую раніцу прысвяцілі ружам. І зараз у мяне такі ружовы настрой, што дзень сённяшні павінен быць добрым. Чаго мы жадаем і ўсім нашым гледачам.
А цяпер давайте, сябры, дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!